Хмары сгущаются. Зло окружає нас. Як звичайне, так і несмяротне. Як довго ми протримаємося? Ми повинні заключити союз. Або помрем поособку, або виживем разом. Погоджуся. Пагроза занадта вялікая. Пад кіраўніцтвам Азур Гэта проста чарговыя падкопы Эльгі. Тут сабралася шмат лідараў. Але ці кажаце вы аб адліча сваіх народаў? вярхоўны кароль. Зараз не час для дробнай варожасці. Дробнай? Пакуль я на троне саюзу з эльфамі не бываць. Іх чакае толькі адплата. Даволі! Прага ўлады не павінна затуманіць наш розум. Надышоў момант. Калі ваш выбар абумовіць лёс гэтага свету і ўсіх яго насельнікаў, прыміце дакладнае рашэнне.